могілёўскі в областисці ўключылі ацяплення, батарэі-за из зніжэнне тэмпературы паветра пагарчэлі ў некаторых сацыяльных аб'ектах. Так страшня бабрузькага гарваканкама падпісаў распараджэнне пра ўключэнне ацяплення ў дзіцячых садках На тэрмін з 20 па 22 красавіка. Удалейшым пры невысокіх тэмпературах ён можа абыцьска лічаны. У могілёве акрамя садко ацяплення ўключана таксама і ў бальніцах. Такое даручэнне 20 красавіка да старшыня магілёўскага гарваканкама датычыцца арганізацыі прадпрыемстваў іх кіраўніцтва можа асабіста прымат рашэнне пра ўключэнне ацяплення